Унёсак беларускіх мусульманаў у культуру краіны важны ў кантэксце ўсёй Европы. Бо толькі в Беларусі і Босніі мы маем справу з паспяховым развіццём шматвекавой еўрапейскай мусульманскай традыцыі. І Беларусь у гэтым сэнсе асабліва цікавая, бо калі ў Босніі распаўсюджанне іслама было злучана з экспансіяй Асманскай імперыі, дык у Беларусь іслам прыйшоў арганічна, так, не выстаяў, але не выстаяла тагды ўсё вялікае княства і беларуская культура. Ці паўстане з руінаў? Напэўна, толькі разам з гэтай культураю. Аўтэнтычная беларуская культура не можа быць паўнавартаснай без іслама. Гэта будзе ўжо не беларуская культура. Бо недарма стагоддзямі гучала в беларускіх замках і фальварках шахада. Няма іншага, толькі адзіны пан Бог і Мухаммад пасол Божы. І недарма чакаюць свайго часу тысячы кніг кітабаў, галасоў з мінулага з мусульманскай Беларусі. Колькі мусульманаў сёння ў Беларусі? Паводле ацэнак спецыялістаў Камітэта па справах рэлігій і нацыянальнасцяў пры ўрадзе Беларусі патэнцыйная база развіцця мусульманскай грамады краіны ад 28 до 35 тысяч чалавекаў. У гэты лік ходзяць асобы, якія паказалі падчас перапісу насельніцтва 1999 года сваю прыналежнасць да нацыянальнасцяў, якія традыцыйна спавядаюць іслам. У Беларусі зарэгістравана каля 30 мусульманскіх рэлігійных арганізацыяў, траціна з якіх мае культавы будынак, мячэць альбо малітоўны дом. У краіне дзейнічаюць два духоўных кіраўніцтва мусульманаў.